Добрый день, сегодня суббота, и наши новины выходят по-белоруску. Ці будуць яны станоўчымі? Давайте поглядим спочатку традыцыйны анонс выдання. 5 гадоў да вяртання дадому вольная Беларусь узгадывае дзень махлярскіх прэзідэнцкіх выбараў 20-го года. Касцёл, які дыхае памяццю продкаў. Каб надурыць даверлівых, не абавязковы тэлефон. Махляры зноў актывізаваліся. Заўтра ў Беларусі залевы і навальніцы. Чацвёртая ў найноўшай гісторыі дэмакратычнага беларускага руху канферэнцыя «Новая Беларусь» адкрылася сёння ў Варшаве. Другая ў польскай сталіцы, іншыя дзве адбыліся ў Вільні. Салідарнасць і эмпатыя, адвага і дысцыпліна, самаарганізацыя і крэатыў. Гэта тыя словы, якімі б я апісала 2020 год. 5 гадоў таму Беларусь змянілася раз і назаўжды. Я не магу сказаць, што мы сталі іншымі, але ў нас прачнуліся тыя якасці, якіх раней мы, мабыць, у сабе не заўважалі. Мы пабачылі, як нас шмат, якія мы розныя і якія мы крутыя. Давайте згадаем Машу, згадаем Ніну Багінскую, дыджэяў перамен, жанчын кветкамі і нашыя маршы пенсіянераў. Давайте згадаем дваровыя маршы і гіганцкія 50-метровыя сцягі на будынках шматпавярховікаў. Купалаўцаў на абароне свайго тэатру. Журналістаў тэлебачання, якія дружна пакінулі будынак і далучыліся да пратэсту. А той момант а-ля Чаўшэску, калі завадчане абсвісталі дыктатара, і твары разгубленых сілавікоў, якія не ведалі, як на гэта рэагаваць. Год таму я так рыхтавалася до 27-го года, 21 снежня выйсці дадому. Таму шчыры дзякуй, што я тут, і насамрэч гэта вялікі гонар тут быць. Шчыры дзякуй усім дыпламатам еўрапейскім, таму што каб не вы, мяне б тут не было. Я проста наўпрост была першым нумарам у гуманітарным спісе. Як мы змяніліся? Что, у якой ситуации мы сегодня опынулись, на ваш погляд, спадарыня Наталья? Во-первых, спасибо за приглашение участвовать в этом событии. Оно уже о многом нам говорит и отвечает на вопрос, где мы оказались, потому что, глядя на всех нас, на всех вас, мы понимаем, что мы прошли путь. И вопрос, где мы сейчас оказались, естественно, мы не в конце нашего пути. Конечно же, это никакое не восстание. Смотрите определение просто любой политологического учебника. Это классическая буржуазно-демократическая революция во всех смыслах этого слова, потому что Лукашенко выстроил совершенно феодальную систему, как экономическую, так и политическую. Вот. И результатом буржуазно-демократической революции является рождение нации, политической нации. Это именно это и случилось. Превращение из народа в политическую нацию. Буду казаць пра працу нашай каманды. Я буду казаць пра тое, што гэта гістарычна ўпершыню за ўсе 31 год правлення Лукашэнкі, калі мы абсалютна рэальна знаходзімся блізка да прыцягнення яго да крымінальнай адказнасці за злачынствы супраць беларускага народа. Упершыню ў гісторыі, дзякуючы ўраду Літвы, тут прысутнічае амбасадар Літвы, я ўдзячны ўраду гэтай краіны, справа беларуская сітуацыя у сувязі са здзяйсненнем злачынстваў супраць беларускага народа, злачынстваў супраць чалавечнасці, знаходіцца ў парадку дня офіса прокурора міжнароднага крымінальнага суда. Я ганаруся сваімі паплечнікамі, падробнікамі па маёй крымінальнай справе, таму што мы з'ехалі як бы без грошаў, мы паставілі на ногі сабе, паставілі на ногі іншых людзей, і працягваем дапамагаць беларусам, беларускай моладзі ўнутры. Дякую. Александр. Я скажу вельмі проста. Для мяне галоўны герой і ў 20-м годзе і гэтыя 5 гадоў гэта былі беларусы. Усе беларусы, якія перамаглі страх. Усе беларусы, якія выйшлі за тое, каб адстаяць сваю годнасць. Я быў такі шчаслівы, калі не было ніводнага плакаціка «Хачу большай зарплаты». Не хапае, хаця многім не хапае. Але гаварылі пра тое, што мы хочам жыць прыстойна. Мы хочам, каб была праўда, каб была справядлівасць.
І беларусы перамаглі свой страх з аднаго боку, а з іншага боку мы ўсе сталі ўжо не народам толькі, мы сталі нацыяй. Адраджэнне нацыі это ж на векі вечныя будзе. Не будзе так, што нацыя раптам знікне, яна ўжо ёсць. Я віншую всіх нас з гэтым. Первый все-таки свой стрим, такой уже более-менее живой, вот как когда-то мы раньше общались в 2020 году, где я смогу с вами обсудить различные вопросы, ответить на ваши вопросы, новости какие-то, планы, все подряд, будет 18 августа. У меня как раз день рождения, сможете поздравить. Вот сегодня я видел Степу Нехту мы с ним наконец познакомились. Хотя в уголовном деле идет, якобы мы действовали группой лиц по предательному сговору, но вот я только с ним познакомился, а лично... Trzymam kciuki, держу пальцы. Это тоже моя война. Мои родители жили в Беларуси. Моя мать жила в Беларуси. Я с первого раза, я поляк, белорус. Да. И... Поддерживайте нашу борьбу. Да. Спасибо. Пол Калиновского, все. Спасибо. Давайте сделаем селфи, давайте. да? Давайте. Момент. Извини. Момент. Есть. Давай. Супер. Все, удачи вам. Живи Беларусь. Живи вечно. Привет, Беларусь! Так давай как... Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Можно! Можем! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Как в 20-м вообще покричал. А здесь как в Минске будем? На зеленый, на красный? Или тут будет... Не, перекрыто будет. Перекрыто рух, да. Видите, когда власть, да, разрешает мероприятия какие-то согласовывать, разница бачите, какая. посты на А в Беларуси, когда вот мы с северинцем ходили в 2019 году, все на зеленый шли, на красный останавливались. 16-го митинг в Минске, я помню, все останавливались на светофор и шли дальше, да? Мама, зачем мы приехали в Лысково? Буду знакомить вас с архитектурой нашего Пружанского района. А я думаю, это просто развалины. Это не развалины, дорогой, а здание Троицкого костела католического ордена миссионеров. У Лыскове цішыня могілак і рэха страчанай святыні. Тут сярод надгробій зараз збіраецца горстка каталікоў, нашчадкаў калісьці вялізнага і слаўнага прыходу. А было так, што над гэтым мястэйкам узвышаўся велічны касцёл, помнік архітэктуры, які не пашкадавала савецкая атэістычная ўлада. Касцёл Святой Троіцы быў пабудаваны ў вёсцы Лыскава Берасейскай вобласці ў 1785 годзе, 240 гадоў таму. А дзейнічаць распачаў пры манастыры ордэна місіянераў. Сёння ад яго засталіся толькі зврочныя руіны. Нямое ўзгадванне аб тым, як бязбожная дзяржава метадычна вырывала корані веры. Генеральны вікар Іпінскай епархіі, самы малады беларускі епіскап Андрэй Зноско прыехаў у Лыскаў. Ён правёў еўхарыстыю ў часоўні і памаліўся у магілы польскага паэта Францішка Карпінскага, аўтара касцёльных песень, чый голас дагэтуль, здаецца, адбіваецца ў мурах, што засталіся. Епіскап узгадаў і апошняга настаяцеля прыходу ксяндза Міхаіла Варанецкага. У 1949 годзе яго тут арыштавалі, адправілі на катаргу ў Джэсказган, дзе ён правёў 7 год, перш чым выйсці на волю. Разбораны помнік у Лыскаве – жывы сведка таго, якую шкоду зрабіла каталіцкай царкве камуністычная ўлада, напісаў епіскап, нагадаўшы, што былы манастыр місіянераў так і не вярнулі царкве. І глядзячы на гэтае святое месца, разумееш, для кагосьці разваліны – это ўсяго толькі старыя камяні, а для іншых – рана, якая ўсё яшчэ крываточыць. Не толькі з ухілам ваенным, міліцэйскім, следчыцкім ці прокурорскім, мытным альбо памежным адкрываюцца класы ў цяперашняй Беларусі. Ёсць і больш прыстойная і мірная прапанова. Напрыклад, у Менскай школе новабудоўлі нумар 227 Кастрычніцкага раёна збіраюцца профільна скіроўваць дзяцей на прафесію чыгуначніка. В микрорайоне Минск-Мир будет открыта новая школа на 1056 мест. Это средняя школа номер 227. Школа это будет иметь такое направление, как железнодорожный транспорт. Мы планируем, что в этом учреждении образования будет открыта экспозиция соответствующая, посвященная именно истории железной дороги Республики Беларусь.
Павялічваецца колькасць грамадзянаў, якія даверылі махлярам набыццё за мяжою аўтамабіляў. Яны, грамадзяне, цікавяцца, а ці не затрымалі неіснуючыя транспартныя сродкі на берасцейскай, градзенскай, рэгіянальнай ці менскай рэгіянальнай мытнях. Адзін з пацярпелых, грамадзянін Расіі, распавёў у прыватнасці гарадзенцам, што перавёў грошы, аплаціў мытную пошліну, пасярэднікі патрабавалі ад яго яшчэ і сплаты дадатковай з нагоды быццам бы затрымання мытню. Бо хлусы запэўнівалі яго, што аўтамабіль знаходзіцца менавіта там. Прадставілі нават копію дэкларацыі на транспартны сродак з паметкаю «Увоз забаронены», быццам бы аформлены ў адным з пунктаў. Як і чакалася, пры спраўджванні ўсе дакументы, печаткі, штамп аказаліся падробнымі ды фальшывымі ў тым сэнсе, што асобныя іх формы увогуле не ўжываюцца для здзяйснення мытных аперацыяў у адносінах транспартных сродкаў для асабістага карыстання. Гэта вынік звароту да абсалютна незнаёмых людзей праз месенджеры, а такіх аб'яваў, у якіх махляры прапаноўваюць машыны адна адной танней, мора. Прынамсі, толькі ў градзенскую мытню звярнуліся больш за 25 падманутых пакупнікоў. Трэці, паводле небяспекі аранжавы ўзровень абвешчаны на заўтра. Па большай частцы тэрыторыі чакаюцца моцныя дажджы і навальніцы, а пры іх месцамі нават магутныя залевы і шквалістыя вятры. Не толькі да традыцыйных 15-20 метраў у секунду, але ў асобных раёнах і да 21-24 метраў за секунду. Беражыце сябе, браткі беларусы. Добрага вам суботняга вечару і да заўтра.